дубовка, ноч наплакалі бярозы. Ноч наплакалі бярозы, нашумеўчы рот, разышла ліловай крозай, стала над гарой. Развяліся, развяліся вокал туманы, і на кветка, і на лісці ўсё яны, яны. Струн кранае ціхі вецер, доля ў них мая. Ты правошта снішу вецер, кветка любая, ані слова, ані гука, не чутнула адказ. Шлезе зёля, ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку. У засмучаны час